Лабараторная работа нумар 1. Параўнанне колькасці цеплаты пры цеплаабмене. Абсталяванне. Тэрмометр лабараторны, колба з вадой пакаёвай тэмпературы, каларыметр, мензурка, чайнік з гарачай вадой. Вымяраем тэмпературу вады ў колбе. Наліваем у мензурку 100 мл вады з колбы. Вызначце масу вады пакаёвай тэмпературы. Наліваем у каларыметр з чайніка 100 мл гарачай вады. Вызначце масу гарачай вады. Вымяраем тэмпературу гарачай вады. Не вымаючы тэрмометр, уліваем у каларыметр усю ваду з мензуркі. Асцярожна перамешваючы тэрмометрам ваду, сочым за паніжэннем тэмпературы ў каларыметры, вымяраем тэмпературу сумесі, якая ўстанавілася. Вызначце змяненне тэмпературы гарачай вады. Вызначце змяненне тэмпературы халоднай вады. Разлічыце колькасць цеплаты, якую аддала гарачая вада, і колькасць цеплаты, якую прыняла халодная вада. Параўнайце модулі колькасцей аддадзенай і прынятай цеплаты і растлумачце вынік параўнання. Чаму халодную ваду лепш браць пакаёвай тэмпературы? Ці будуць роўныя модулі змянення тэмпературы і колькасці аддадзенай і прынятай цеплаты, калі выкарыстоўваць няроўныя масы гарачай і халоднай вады?